Больш білоруської мови мусить бути у тим, що ми називаємо білоруською мовою. Більш білоруськості. Я ще німецький дослідник Бідер відзначив те, що наші мовознавці в 90-ті і сьогоднішні роки, на жаль, залишаються у полоні совєтських підходів. Не дай Боже ужити білоруське слово, не дай Боже ужити те слово, якого немає у словнику крапиви. Гэта не можна, гэта будзе злачынствам, гэта будзе разглядацца як праява нацыяналізму. Яшчэ мне хацелася б, каб не было такой з'явы, да якой я цяпер змушаны. Учора затэлефанавала з міліцыі паненка і запрасіла на адбіткі пальцаў. Вот каб такога не было ў нашым жыцці, але падпарадкоўваюся не з прычыны таго, што мне пагражае нейкі там закон, а толькі таму, што яна прасіла мяне, менавіта прасіла па-беларуску. Саступаю дзеля гучання беларускай мовы з вуснаў прадстаўніка міліцыі.